Для адных радасці свята, для іншых гора і 40-дзённая жалоба. Як іранцы сустрэлі навіну пра забойства свайго духоўнага лідара, глядзім у наступным матэрыяле. خامنه‌ایو میگن زدن خامنه‌ایو زدن وای وای بچه‌ها مبارکه مبارکه Праўды, вось кажуць пра тое, што хутка могуць быць перамовы паміж Белым домам і Тэгэранам. Як ацэньваеце увогуле ход гэтай аперацыі, на якім этапе мы знаходзімся сёння? Ну, я думаю, мы знаходзімся ўсё ж таки на пачатковым этапе. Я спадзяюся, што мы знаходзімся на гэтым этапе данай аперацыі. Тут, конечно, залежыць усё ад таго, якія мэты паставілі перад сабой тыя, хто гэтую аперацыю ініцыяваў. Скажем, адна справа, калі яны вырашылі крыху пабіць іранцаў, каб яны сталі мякчэйшымі падчас перамоваў. Іншая справа, калі, як казаў сам Нетаньягу 28 лютага, што мэта гэта звярганне рэжыму аятолаў, замена палітычнага рэжыму ў Іране. Вось другая мэта, конечно, так уяўляецца больш, скажем так, пажадана, я думаю, большасцю, у тым ліку і іранцаў. Но дзеля дасягнення гэтай мэты, конечно, трэба яшчэ прыкладаць вялікія высілкі, прычым не толькі тых, хто наносіць удары па іранскіх аб'ектах, але і саміх іранцаў, якія знаходзяцца ў краіне. Так, і сапраўды і Дональд Трамп, і Беньямін Нетаньягу спадзяюцца, што іранская апазіцыя можа ўзяць уладу ў свае рукі. Які тут, спадар Яўген, можа быць сцэнар вось такога развіцця падзеяў? Ведаеце, тут даволі цяжка ўвогуле ў гэтых сцэнарах знайсці штосьці, ну, такое, чтобы абнадзеивала. Вось учора парадаваліся і сёння парадаваліся навінам пра смерць вярхоўнага лідара аяталы Алі Хаменеі. Праўда, ну вось эмацыйны гэты выплеск прайшоў, і людзі больш так з рацыянальнага пункту гледжання пачынаюць падыходзіць да гэтай навіны. Уласна кажучы, усім робіцца зразумелым, што гэта далёка не канец, што ўсё зноўку толькі пачынаецца. І вось калі глядзець на сцэнары магчымыя імаверныя развіцця падзеяў, значит, ну, першае, сухапутную аперацыю войскаў, там, скажем, ізраільска-амерыканскай кааліцыі адвергаем. Такога не будзе. Другі сцэнар, гэта калі сапраўды Трамп пойдзе на перамовы з тымі, хто цяпер узначальвае Ісламскую рэспубліку Іран, гэта вось гэта самая, гэтая рада часовая, якую сёння дабралі. Варыянт, калі сапраўды парушыцца вось сувязь, кіраванне, каардынацыя дзеянняў тых сілаў, якія адстойваюць, абараняюць рэжым аятолаў. Гэта, ну, зноўку, гэта ў першую чаргу Квір, потым гэта Басідж. І вось калі сёння ж Трамп звярнуўся непасрэдна да байцоў Квір з прапановай здавацца, іначай іх чакае смерць непазбежная. Вось тут таксама усе, нават гэты варыянт, калі, скажем, распадзецца рэжым, узнікаюць вялікія праблемы. Бо хто будзе тым пераходным, скажем так, ну, аб'ектам, суб'ектам, лепш казаць, хто правядзе трансфармацыю Ірана ад рэжыму аятолаў да
ну, больш-менш там дэмакратычнай сітуацыі, дэмакратычнай краіны. Цяпер, канешне, усе звяртаюць увагу на прынца Рэзу Пахлаві. Аднак тут ёсць вялікія запярэчанні не толькі з боку тых іранцаў, якія не жадаюць бачыць аднаўлення манархіі, хоць Рэза сам адмаўляе, што ён прыйдзе з монархіі. Но трэба памятаць, што Іран гэта шматнацыянальная краіна, і там ёсць такія нацыі, якія народы, якія маюць рэсурс, у тым ліку і ўзброены дзеля таго, каб аспрэчыць вось гэтую цэнтральную ўладу. Прычым ужо у сецівах сацыяльных узнікла такая перапалка паміж Рэзой Пахлаві і курдамі. Курды казалі, што яны не пагадзяцца, іх не задавольвае тая праграма, з якой ідзе Пахлаві. Яны баяцца, што гэта занадта цэнтралізавана і зноўку далёка не дэмакратычна, тое, што ён прапануе. Ну, а Пахлаві на гэта адказаў, што вось ёсць такія сілы, якія імкнуцца разбурыць адзінства Ірану. Вось, уласна кажучы, тут і страхі заключаны, якія прысутнічаюць шмат у кім, што будзе далей з Іранам. Будзе гэта новая дыктатура, там, якая будзе утайлаішчвацца невядома ў кім, там, у тым жа прынцы Рэза. Гэта можа быць распад дзяржавы. Так, там аддзяляюцца курды, аддзяляюцца балучы, ці белуджы па-расейску, як іх завуць. Вось, туркмены таксама сваё слова могуць казаць. Карацей кажучы, тут шмат варыянтаў. Ну і, канешне, шыкоўна было б, калі б гэта быў пераход да дэмакратыі, но вось тут якраз сваё слова мусіць казаць іранскае грамадства, якое выходзіла ў студзені. Вось калі б тады быў нанесены ўдар, таксама была б іншая сітуацыя. А цяпер фактычна трэба будзе раштурхоўваць гэта па новай. І вось калі іранскае грамадства скажа, што ўсё, мы больш гэты рэжым цярпець не будзем, вось тады перад рэжымам паўстане больш сур'ёзнае пытанне, чым нават тое, што паўстала ў выніку бомбардыровак. Так што тут пакуль вельмі цяжка казаць, якое будзе развіццё падзеяў. Спадар Євгена, ось у нас літаральна там хвилинка застаецца до конца эфіру. Магчыма, ваша экспертыза, ваш прагноз, ці гэтыя падзеі аслабляюць рэжымы ў Маскве і Менску нейкім чынам, і калі так, то як? Значит, тут, безумоўна, гэта аслабляе рэжым, бо ў любым выпадку, вось калі мы возьмем прыклад Венесуэлы, нафта венесуэльская, яна цяпер ідзе больш на карысць Злучаным Штатам, скажем так. Вось, калі ў Іране адбудуцца змены, і нават калі яны не адбудуцца, удары ўсё роўна моцна падарвуць прамысловасць вайсковую. І гэта, безумоўна, адаб'ецца на магчымасці Ірану пастаўляць тыя ж шахеды ці камплектуючыя для вайны ва Ўкраіне. Ну і зноўку, гэта ўсё, скажем так, запаволіць і абцяжарыць вось гэты бізнес, які ідзе паміж Іранам, Расіяй там, і пасярэдна з Беларусій, наконт гандлю зброяй, узаемнай дапамогі. Карацей кажучы, тут, канечне, страта будзе нанесена. Пытанне, наколькі будзе глыбокая страта. У нашых інтарэсах, калі б, канечне, Іран вылецеў вось з таго, што завуць новай восью зла, там, дзе Кітай, Расія, Паўночная Карэя і Іран, вось тады так, тады гэта, канечне, аслабне суполка. Разам з вами будзем уважліва сачыць за падзеямі ў Іране. Уже на наступным тыдні, я думаю, не раз будзем гэтую тэму абмяркоўваць. Дзякуй вялікі за ваш час і за гэтую размову. Евген Красулін, кандыдат гістарычных навук, быў з намі.